Зараз ідзе прышчэпачная кампанія супраць грыпу. Каля тэмы прышчэпак у апошні час шмат міфаў, якімі людзі пужаюць адзін аднаго. Але гэта ўсё казкі. Прышчэпка з'яўляецца самым эфектыўным спосабам абароны, у тым ліку ад грыпу. Даказана, што калі зрабіць прышчэпку, колькасць хворых людзей значна памяншаецца. Захворванне працякае ў лёгкай форме, адсутнічаюць ускладненні. Супрацоўнікі санітарнай службы прайшлі вакцынацыю ад грыпу, таму што яны разумеюць, што прышчэпка – надзейная абарона ад хваробы. Вядома, што для фарміравання калектыўнага імунітэту трэба, каб прывітых было не меней за 40% ад усяго насельніцтва. Прыкладна тое ж і ў калектыве. Чым болей будзе абароненых ад інфекцыі людзей, тым меней членаў калектыву захварэе. Сегодня всем коллективам мы решили привиться от гриппа. Мы ежегодно делаем эту вакцину, все работники прививаются, им прививка никаких последствий после нее не имеет, и заболеваемости гриппа в нашем коллективе уже долгие годы, как мы прививаемся, нету. Вакцинация против гриппа, эта кампания у нас уже идет месяц практически в районе, она продлится до 1 января. На данный момент уже в Шкловском районе привито 23% населения от 40 подлежащих. Это очень хорошие цифры, то есть это говорит о том, что население с удовольствием идет на вакцинацию против гриппа и таким образом защищает себя и своих близких. Акрамя таго, ёсць шэраг навуковых дадзеных, што прышчэпка ад грыпу ўзмацняе імунітэт да COVID-19. Людзі, якія атрымалі прышчэпку ад грыпу, менш рызыкуюць заразіцца каранавірусам і пераносяць яго больш лёгка. Памятайце, што перад тым, як зрабіць прышчэпку, неабходна наведаць тэрапеўта. В первую очередь посещается терапевт, который проводит у вас визуальный осмотр, замеряет температуру тела, измеряет давление. После этого уже он дает добро на проведение вакцинации, и мы идем в процедурный кабинет, где проводится сама вакцинация. Зразумела, прышчэпка сама па сабе выклікаць захворванне не можа. Таксама трэба разумець, што прышчэпка ад грыпу не абараняе на 100%, і кожны можа аказацца ў групе некалькіх працэнтаў людзей, якія ўсё роўна заразяцца. Але нават калі не пашчаслівіць, хвароба хутчэй за ўсё пройдзе лягчэй. І ў цэлым досвед іншых краін паказаў, ад прышчэпак адмаўляцца нельга. Все прививки, которые проводятся у нас в стране, они изучаются уже долгие годы, и их эффективность доказана. И на примере Украины мы можем говорить о том, что если отказаться от какой-то из них, то это будет чревато вспышками этих заболеваний. Несколько лет назад мы видели, что это было с корью, такие примеры мы видели, то есть и ряд других инфекций. Грып, як і каранавірус, перадаецца паветрана-кропельным шляхам. Таму ўрачы вучоныя раюць усім захоўваць рэспіраторны этыкет, насіць маскі ў калектывах, захоўваць сацыяльную дыстанцыю. І абавязкова трэба карыстацца антысептыкамі для рук.